У тыя 70-е, калі я была дзяўчынкай, школьніцай, которая хадзіла на Новы год на вось пад ёлачку і рабілі карнавальныя касцюмы, то ў мяне класе, можа, ў 5-м ці ў 6-м, не памятаю дакладна, быў касцюм рэвалюцыі. Зараз у мяне пытаюць такія вельмі разумныя людзі, якой рэвалюцыі, то бок канкрэтна вы нагадаеце. Вось, але мне здаецца, што мелі на ўвазе менавіта кастрычніцкую, і ў мяне была такая, як пачка, вот такой балеринкі, такая чырвоная такая спаднічка, вот такі карсечек і вянок з чырвоных гваздзякоў, бо як жа без гваздзякоў. І Даша, я знаю, што рабіла, калі абараняла свой касцюм. Трэба ж было, каб прыз атрымаць, абараніць. Я спявала такую песню: «І Ленин такой молодой і юный, октябрь впереди». Да. Вот такія у нас у мяне былі святы. Вось так. Я магу сказаць, што вы зараз у некаторай ступені ў касцюме рэвалюцыі, а я ў касцюме сніжынкі. Мне надо яшчэ эту партупею і вот Маузер. Каму яшчэ? Тым часам я ў касцюме сніжынкі. Нормальной, так, беларускай нормальнай сніжынкі. Яшчэ можна было быць снежнай каралевай или метеліцай, завірухай. Завірухай, вось. Да. Ведаеце, гэта ва ўсіх дзяўчынак ёсць у жыцці перыяды, калі яны сніжынкі, і ва ўсіх хлопчыкаў ёсць перыяды, калі яны клоуны.